4 чэрвеня, аўторак. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаўт Сіўчык, а гэта Белсадзум. І вось тэмы нашага выдання. Выкідаюць бутэрброды і пітную ваду. Літоўская мытня адказала Белсату пра новыя правілы праходжання мяжы. Аб'яднаны пераходны кабінет звярнуўся да літоўскага ўраду. Віктара Бабарыку вазілі ў лякарню, Анджэй Пачобут мае праблемы з сэрцам, а Ігар Лосік у вельмі цяжкім псіхалагічным стане. Трывожнае сведчанне былога вязня. Байпол сцвярджае, што сілы спецыяльных аперацыяў перакідваюць на мяжу з Украінай. Гэта мае быць адказ на дазвол ЗША біць па расейскай тэрыторыі. Забарона імпарту харчовых тавараў з Беларусі і Расеі ў Літву набыла моц 3 чэрвеня і ўжо нарабіла шмат вэрхалу на мяжы. Белсат атрымаў афіцыйны адказ ад літоўскай мытні. Забарона распаўсюджваецца не толькі на арганізаваны імпарт юрыдычнымі асобамі, але і на фізічных асобаў. У выніку пасажыраў на мяжы змушаюць выкідаць нават бутэлькі з вадой. Карыстальнікі чатаў расказваюць, што забарона датычыць практычна ўсіх харчоў. Не прапускаюць ні з сабойкі з бутэрбродамі, ні нават гарбату ў тэрмасе, не кажучы ўжо аб таварах з д'юты-фры. Таксама часам не прапускаюць лекі. На гарачай лініі мытні журналісту Белсату параілі проста нічога забароненага не весці, а на лекі мець рэцэпты. Літоўская мытня ў афіцыйным адказе Белсату патлумачыла, што выконвае пастанову ўраду Літоўскай рэспублікі, у якой не прадугледжаныя выключэнні, у тым ліку для фізічных асобаў. Тым часам экспертка Цэнтру эканамічных даследаванняў БЭРОК Настасія Лузгіна мяркуе, што новыя літоўскія абмежаванні не моцно паўплываюць на беларускую экономику. Опять-таки, в целом для белорусского экспорта это совсем небольшие объемы. Ну, если они еще там сократятся, ну, кому-то это создаст конкретно, какому-то юрлицу проблемы, вот, но в целом для экономики от этого особо не может пострадать, потому что объемы изначально были небольшие, и они, в принципе, снижались, то есть сейчас мы видели, что уже там за последних несколько лет произошла переориентация, белорусской экономики на восток, и поэтому, то есть каких-то серьезных последствий здесь в целом ожидать не стоит. Гаспадарства, цяпер я хацеў бы запрасіць да размовы Валера Кавалеўскага, намесніка кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету і прадстаўніка ў міжнародных справах. Гаспадар Валер, вітаю вас. Добрый дзень, гаспадар Вітаўт. Вы, напэўна, таксама бачылі рэакцыі беларусаў, у тым ліку ў каментарах пад допісамі незалежных медыяў на новыя гэтыя ўвядзенні на літоўскай мяжы. Ну і, мякка кажучы, самая лагодная рэакцыя – гэта здзіўленне. Што робіць аб'яднаны пераходны кабінет таксама ў гэтым пытанні, каб у людзей не канфіскоўвалі ваду на памежных пераходах? Сапраўды, гэта інфармацыя пра тое, што адбываецца на мяжы, як абыходзяцца з беларусамі, яна вельмі турбуе. Яшчэ учора з'явіліся першыя такія звесткі, і з гэтай інфармацыяй я звярнуўся ў МЗС Літвы з просьбай звярнуць увагу на тое, што адбываецца, і паглядзець, якія могуць быць варыянты дзеянняў для таго, каб адкарэктаваць гэтую сітуацыю, бо выглядае, што гэтая палітыка, яна б'е не па тых людзях, калі яна ўводзілася для того, каб зрабіць нейкія абмежаванні новыя для рэжыма Лукашэнкі, пазбавіць яго прыбыткаў для фінансавання рэпрэсій унутраных і знешняй агрэсіі, то гэта на сённяшні дзень працуе менавіта супраць фізічных асобаў, супраць людзей. Вось з гэтай просьбай я звярнуўся да МЗСу, і яны пагадзіліся з тым, што гэтаму пытанню трэба надаць увагу. Гаспадар Валер, а якія вашыя прапановы для літоўскага боку, вось акрамя такога пратэсту, што вы прапанавалі змяніць? Насамрэч, такіх канкрэтных прапановаў не было, была проста спроба звярнуць увагу на тое, што людзі на мяжы праходзяць праз такія выпрабаванні, і што трэба ўнесці змены ў гэтую палітыку. Тут пытанне, пакуль мы толькі пачынаем гэты працэс, гэтую размову, для нас стала пэўным сюрпрызам, што гэта настолькі наўпрост закранула людзей, бо ад пачатку думалася, што гэтыя абмежаванні яны будуць все ж таки дзейнічаць супраць юрыдычных асобаў, бізнесаў, у тым ліку тыя, якія набліжаныя да Лукашэнкі.
Эканамісты звяртаюць увагу на тое, што ў прынцыпе гэтыя абмежаванні не нясуць вялікага эканамічнага эфекту. У той жа час яны нясуць вялікую нязручнасць для беларусаў, якія падарожнічаюць у Літву. На вашу думку, увогуле, якая тады магла быць логіка ўвядзення такога кшталту санкцыяў? Ну, сапраўды, відавочна, што гэта капейкі у параўнанні з тым, што які гандаль адбываецца зараз паміж Беларусю і Літвой. І сапраўды гэтыя захады яны б'юць па беларусах, па людзях, па фізічных асобах, якія фактычна павінны несці гэты цяжар адказнасці за дзеянні рэжыма, пры тым, што сам рэжым стаіць у баку і пасміхаецца ад гэтай сітуацыі. І мне, конечно, цяжка тут тлумачыць логіку літоўскіх уладаў. Я таксама думаю, што нам трэба даць ім час і прастору для таго, каб все ж таки правесці внутраную працу, ацаніць першыя вынікі і першыя водгукі на то, як працуе гэтая палітыка. І, магчыма, яны пагодзяцца з тым, што патрэбныя карэктывы да новых абмежаванняў. Ёсць і пэўная логіка ў тым, што яны хацелі б зрабіць, але тым не менш на сённяшні дзень яно б'е абсалютна міма. Таксама можна звярнуць увагу на тое, што людзей канфісковваюць нават пітную ваду, пры тым, што людзі вымушаныя шмат гадзінаў чакаць у чэргах. І тут ўсё ж такі пытанне нейкіх падставовых патрэбаў чалавека. Разам з тым, спадар Валер, агулам існуе вельмі непрыемны тренд, апошнія, можна сказаць, ужо нават гады, што санкцыі моцна ўдараюць у грамадзянаў Беларусі. Аднак, прынамсі, так вонкава выглядае, можа, вы са мной не пагодзіцеся, што ў рэжым непасрэдна яны так моцна і не б'юць, бо, умоўна кажучы, як там казаў адзін чалавек, Лукашенка, напрыклад, тымі самымі цягнікамі ў Вільню не ездзіць, так як цягнікоў зараз няма ўжо даўно да Літоўскай рэспублікі. Ці ёсць увогуле магчымасць неяк пераламіць гэты тренд, так? Санкцыі ўдаралі сапраўды ў рэжым, каб яны так моцна не краналіся звычайных грамадзянаў Беларусі? Ну, па-першае, я адзначу кантэкст, што Беларусь на сённяшні дзень стала крыніцай пагрозы для ўсяго рэгіёна. І рэжым фактычна падтрымлівае гэту статус. Мы бачым рыторыку Лукашенка, якая вельмі рызыковая, нават небяспечная для нашых суседзяў, пра прымяненне ядзернай зброі, пра ўжыванне сілы супраць Украіны. У пэўным сэнсе мы ўсе сталі закладнікамі рэжыма. Я маю на ўвазе беларусы, якія на сённяшні дзень жывуць у Беларусі. Сталі закладнікам у тым сэнсе, што краіны, якія з'яўляюцца нашымі еўрапейскімі суседзямі, вымушаныя рэагаваць на гэтыя пагрозы. І, на жаль, часам гэтыя захады яны б'юць не па рэжыму, а б'юць па звычайных людзях. І гэта вельмі кепская тэндэнцыя. Што да санкцый увогуле, то сапраўды можна сказаць, што рэжым здолеў пазбегнуць самых сур'ёзных наступстваў. Тут трэба адзначыць ролю Расіі, якая дапамагае рэжыму абысці многія санкцыі, размяшчае свае замовы на прадпрыемствах военно-прамысловага комплексу. Але таксама і санкцыі, якія ўводзяцца вельмі паступова, нерэгулярна, вельмі выбарачна, і іх эфект не такі моцны, як нам хацелася б, калі мы кажам пра тое, каб гэта паўплывала на паводзіны рэжыма Лукашэнкі. Тым не менш, это вельмі важна разумець, што настрой заходніх партнёраў Беларусі, нашых сапраўдных сяброў, ён вельмі рашучы. І ёсць такая стратэгічная нацэленасць на тое, каб працягваць гэты ціск на рэжым Лукашенка, не аслабляць санкцыі, а наадварот падвышаць іх. І мы зараз чакаем адпаведных крокаў і з боку Злучаных Штатаў, і з боку Еўрапейскага звяза, якія будуць значна мацнейшымі, чым раней, якія будуць сінхранізаваныя, якія змогуць зрабіць сур'ёзную розніцу па параўнанні з тым, што мы бачым сёння. Гэтыя санкцыі таксама і іншыя абмежавальныя захады з боку нашых партнёраў, яны таксама могуць быць такімі папераджальнымі выстраламі ў бок рэжыма. Такіх сітуацый даволі шмат. Мы кажам тут і пра рэпрэсіі супраць сем'яў актывістаў, якія зараз знаходзяцца за мяжой, гэта і канфіскацыя маёмасці, гэта іншыя нейкія тэмы, якія можна абыгрываць іншым чынам для таго, каб адказваць на дзеянні рэжыма больш рашуча і больш хутка. Не абавязкова казаць тут пра сектаральныя санкцыі, тут можна казаць і пра нейкія больш кропкавыя захады. Спадар Валер, таксама для справядлівасці хацеў бы зазначыць, што Літва, як дзяржава, на працягу апошніх гадоў вельмі шмат зрабіла для беларусаў, для дапамогі рэпрэсаваным беларусам, і тут таксама трэба аддаць належнае і Літве, і літоўскаму народу. Але разам з тым, ці такія дзеянні літоўскай дзяржавы, якія мы назіраем цяпер, іншага кшталту такога
санкцыяў, скажем так, трошкі пабутовага ўзроўню, ці яны не настройваюць грамадзянаў Беларусі, якія застаюцца ўнутры краіны, ну, у нейкім сэнсе таксама і супраць захаду. І гэта тое, чаго прагне акурат лукашэнкаўская і расійская прапаганда. Бо нагадаю, што ў Беларусі усе незалежныя медыі прызнаны экстрэмістамі, людзям максімальна робяць цяжкім гэты доступ да альтэрнатыўнай інфармацыі. І тут вось чалавек ездзі, напрыклад, на нейкія закупы і бачыць, што ў яго прымушаюць, умоўна, гэтую ваду там ці лекі здаць і выкінуць у сметнік. Я думаю, што літоўская дзяржава ўсё ж такі сыходзіць са сваіх інтарэсаў нацыянальнай бяспекі, і яны маюць права на тое, каб думаць менавіта пра гэта. Разам з тым, яны сапраўды вельмі шмат зрабілі для падтрымкі дэмакратычнай супольнасці, для падтрымкі беларускага пратэста у свой час, і гэта таксама трэба цаніць, трэба шанаваць гэта. Іншая справа, што канкрэтныя захады часам выглядаюць рэфлексіўнымі, што яны не заглядаюць за гарызонт, не думаюць пра то, якія могуць быць наступствы. І ў гэтым сэнсе тое, што вы сказалі пра рэакцыю беларусаў, што нібыта захад іх не ўспрымае, захаду не патрэбныя беларусы, это сапраўды адно з тых наступстваў, якое трэба мець на ўвазе, калі мы кажам пра падобныя дзеянні. Тое, што мы можам рабіць, тое, што мы можам прапанаваць, гэта адпаведныя захады, напрыклад, па спрашчэнню візавага рэжыма, па спрашчэнню пераходаў мяжы з нашымі еўрапейскімі суседзямі. І ў гэтым сэнсе мы бачым часам тэндэнцыя ідзе ў іншы бок, але гэта не азначае, што мы павінны здавацца і што мы павінны пакідаць гэтую размову. Згадалі вы пра пераход мяжы. Таксама стала вядома, што міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі заявіў, што пакуль не час адкрываць памежны пункт Баброўнікі. Зрэшты, мы памятаем, што калі яшчэ папярэдні польскі ўрад яго закрываў, то гэта адбылося адразу пасля выраку палітвязню, журналісту, прадстаўніку польскай меншасці ў Беларусі Анджэю Пачобуту. І тут такая вось ідэя з'явілася, што калі і адкрываць нейкія памежныя пераходы, то мы памятаем, што былі рэчы не звязаныя з палітыкай. Напрыклад, у 2020 годзе чыгунка, умоўна, чыгуначныя пераходы былі закрытыя праз сітуацыю з ковідам, і яны проста потым не адкрыліся. Вось такое пытанне, ці магчыма пралабіяваць, напрыклад, адкрыццё чыгуначных памежных пераходаў цяпер, каб краіны, Польшча, Літоўская рэспубліка зрабілі гэта у тым ліку для того, каб быў проста лепшы кантакт з беларусамі і Беларуссю. Гэтае пытанне набывае сваю папулярнасць, пра гэта кажуць і грамадскія актывісты, аналітыкі і журналісты, пра гэта кажуць і палітыкі. Таксама пра гэта размаўлялі з прадстаўнікамі Літвы і Польшчы на канферэнцыі ў Стакгольме. Гэта не простае пытанне, у яго вельмі шмат складнікаў, але мы павінны размаўляць з нашымі партнёрамі пра тое, што мы можам яшчэ зрабіць. І ў гэтым сэнсе чыгуначная сувязь паміж нашымі дзяржавамі – гэта адзін з тых варыянтаў, якія сапраўды зрабілі б значную розніцу. З намі на сувязі быў Валер Кавалеўскі, намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету і прадстаўнік у міжнародных справах. У Баранавічах засудзілі яшчэ 8 чалавек за ўдзел у пратэстах 2020 года. Паводле тэлеграм-каналу «Берасцейская вясна» іх абвінавацілі ў грубым парушэнні грамадскага парадку і ўсіх пакаралі пазбаўленнем волі. Нагадаю, што крыху раней у Баранавічах паводле гэтых самых пратэставых артыкулаў ужо былі асуджаныя 17 чалавек. Пра іншыя падзеі дня у скароце навінаў. Палітычным зняволеным за кратамі ствараюць невыносныя ўмовы ўтрымання. Былы палітвязень наваполацкай калоніі Георгій у інтэрв'ю Радыё Свабода распавёў, што адміністрацыя стараецца ізаляваць палітычных любымі спосабамі. За кратамі мужчына перасякаўся з вядомымі палітвязнямі, якія застаюцца без сувязі з вонкавым светам. Сёлета ў красавіку Віктара Бабарыку вывозілі пад канвоем у гарадскую лякарню, а вярнулі ў памяшканне камернага тыпу. Бабарыка вельмі змяніўся вонкава, моцна схуднеў. Яго пастаянна трымаюць у адзіночцы. Журналіст Анджэй Пачобут мае праблемы з сэрцам і высокі ціск. Ігар Лосік у вельмі цяжкім псіхалагічным стане. Абодвух палітвязняў таксама трымаюць у адзіночных камерах. Польша пакуль не будзе адкрываць пункт пропуску Баброўнікі на мяжы з Беларуссю. Міністр замежных справаў краіны Радослаў Сікорскі патлумачыў, што гэта рашэнне звязанае са складанай палітычнай сітуацыяй. Аб магчымым аднаўленні працы пераходу Баброўнікі-Бераставіца раней заяўляў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Пасля ягонай заявы пачасціліся спробы штурму мяжы з боку Беларусі. Прынамсі, ўжо 4 польскіх службоўцаў сталі ахвярамі нападаў нелегальных мігрантаў. Напярэдадні з траўмай воку ў лякарню трапіў польскі памежнік пасля атакі мігрантаў у раёне Белавежы. Польскія медыі інфармуюць, што ягоны стан цяжкі.
Перакрыць лазейку для абыходу санкцыяў супраць Расіі. Літва ўвяла новыя правілы вывазу ў Беларусь легкавых аўтамабіляў не старэйшых за 5 гадоў. Паводле прэс-службы літоўскай мытні з 4 чэрвеня вывезці набытае ў еўразвязе аўта з тэрыторыі Літвы ў Беларусь зможа толькі яго ўласнік. Масавае ДТЗ ў Менску. На вуліцы Прытыцкага сутыкнуліся 6 аўтамабіляў. Паводле сталічнай дзяржаўтаінспекцыі ў выніку аварыі ніхто не пацярпеў. 24-гадовы кіроўца Volkswagen не саступіў дарогу Volvo. З-за сутыкнення ён не даў рады кіраванню і наехаў на яшчэ 4 аўтамабілі, што былі запаркаваныя непадалёк. У выніку аварыі ўсе 6 машынаў атрымалі механічнае пашкоджанне. Баскетбольны клуб Менск «Былыя цмокі» ў наступным сезоне не згуляе ў расійскім банкаўскім турніры адзінай лігі ВТБ. Гэтую інфармацыю пацвердзіў пакуль яшчэ галоўны трэнер менскай каманды Алексей Сухавіцкі. Таксама паводле коуча ён неўзабаве пакіне пасаду галоўнага настаўніка меншукоў. Сёлетні сезон выдаўся для беларускай каманды правальным. У 40 матчах яна атрымала ўсяго адну перамогу над Астаной і заняла апошняе месца ў чэмпіянаце. Інфармацыя ад Байпол, якая можа непакоіць. Падраздзяленне сілаў спецыяльных аперацыяў, якія апошнім часам знаходзіліся на тэрыторыі Ашмянскага і Смаргонскага раёнаў Гарадзянскай вобласці, сталі перакідваць да ўкраінскай мяжы. Пра гэта паведаміў тэлеграм-канал аб'яднання сілавікоў Беларусі Байпол. Гэта звязана ў першую чаргу з атрыманнем украінскім бокам дазволу на нанясенне ўдараў у адказ з выкарыстаннем зброі ЗША па тэрыторыі Расіі. Падрабязней гэту інфармацыю для нашых тэлеканалаў пракаментаваў кіраўнік Байпол Александр Азаров. По информации наших крыніц, на мяжы з Літвой у Ашмянскім і Смаргонскім раёнах уже некалькі месяцаў знаходзіліся невялікія групы сіл спецыяльных аперацый, напрыклад, былі з Мар'інай Горкі, з 5-й брыгады. Гэта невялікія групы, можа быць, некалькі дзесяткаў чалавек, яны дыслакаваліся ў лесе і жылі ў такіх палявых умовах. Ось яны былі туды скіраваны для того, каб узмацніць той накірунак. Мы памятаем, як выступаў Церцель і казаў, што там дыверсанты з Літвы хочуць прыйсці там і зрабіць дыверсію на атамнай электрастанцыі. Ось, таму яны выконвалі гэтай задачу месяц-два і была ратацыя ось в такіх умовах. Цяпер, калі Злучаныя Штаты Амерыкі дазволілі Украіне ўжываць сваю зброю на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, было прынята рашэнне іх направіць на украінскую мяжу, бо беларускія вайскоўцы вельмі баяцца таго, што Украіна можа ўжыць гэту зброю і па тэрыторыі Беларусі. Бо калі з тэрыторыі Беларусі будзе зноў праведзена якая-небудзь ужыта зброя расіянамі, напрыклад, то украінцы могуць у адказ, напрыклад, ліквідаваць Мозырскі НПЗ ці яшчэ якія-небудзь вайсковыя часткі, якія знаходзяцца паблізу мяжы. І гэтыя падраздзяленні, яны якраз займаюцца пошукам дыверсійных груп. То есть яны не маюць цяжкай тэхнікі і, конечно, яны не могуць адказаць на ракетныя удары, напрыклад, з тэрыторыі Украіны. Але іх накіроўваюць у сувязі з тым, што улады, так называемая Беларусі, баяцца, што Украіна можа все ж таки ударыць і па тэрыторыі Беларусі для ўзмацнення тых вайсковых адзінак, якія зараз ёсць побач з Украінай. Пражыванне доўгі тэрмін у такіх умовах палявых нікому не падабаецца. Яны знаходзяцца здалёк ад жонкі, ад дзяцей, ад сям'і, жывуць у лесе, у палатках, неспрыяльных умовах. Гэта нікому не спадабаецца. Можа быць, конечно, пайсці на 1-2 дні, напрыклад, як вы казалі, як піянер, так? Это адна справа. А жыць месяц, 2-3 у такіх умовах то вельмі цяжка. Ось і таму нікому, ніхто не хоча гэтым займацца, але выконваць прыказ. Прыказ ёсць прыказ. Конечно ж, мы казалі неаднаразова, калі Лукашенко дасць прыказ ісці на Украіну, то ўсе пойдуць, бо гэта ж вайсковыя людзі, яны выконваюць загады гэта, якія ім аддаюцца.
Ну, але ж яны не лічаць украінцаў ворагамі. Большасць вайскоўцаў не лічаць украінцаў ворагамі, асабліва тыя, хто з рэгіёнаў Гомельскай і Брэсцкай обласці, дзе шмат сваякоў знаходзіцца з таго боку. А напрыканцы выдання тэма са свецкага жыцця ў дыяспары. Нарадзінка Ліды Бажэна Варано выйшла ў фінал галоўнага польскага конкурсу прыгажосці «Міс Полонія» і просіць беларусаў Польшчы яе падтрымаць. Удзельнічаць у ім могуць толькі грамадзянкі Польшчы ад 18 да 26 гадоў. Бажэна ўжо атрымала польскі пашпарт. Дзяўчына падала онлайн-заяўку на ўдзел у конкурсе яшчэ ў студзені, а потым прайшла кастынг і выйшла ў паўфінал. Затым, скарыўшы дырэктарат конкурсу сваім голасам, Бажэна прабілася і ў галоўны старт. Беларусы Польшчы могуць падтрымаць Бажэну ў фінале конкурсу, які адбудзецца 28 чэрвеня. Падрабязнасці на сайце misspolonia.com. Спадарства, вялікі вам дзякую за прагляд Белсатзуму. Калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся, калі ласка, на наш YouTube-канал Белсат Ньюс, ставьте ўпадабанні і пакідайце каментары. Для вас працаваў Вітаўт Сіўчык. Зычу вам добрага вечара.